Ці абаронены беларускія жанчыны ад гендернай дыскрымінацыі? Не. Дамаганняў на працоўным месцы? Не. Ці маюць жанчыны аднолькавы заробак з мужчынамі за аднолькава выкананую працу? Не. Ці трацяць аднолькава жанчыны і мужчыны свой час на заняцці хатнімі справамі? Не. Ці ўплываюць жанчыны на працэс прыняцця рашэнняў на дзяржаўным узроўні? Не. Ці маюць жанчыны доступ да ўлады? Не. Ці могуць жанчыны працаваць пажарнымі, вадалазамі ці мець вышэйшыя афіцэрскія званні? Таксама не. І гэта не поўны спіс пытанняў, якія паказваюць гендерную няроўнасць у Беларусі. Беларускае грамадства кансерватыўнае, а сучасны палітычны рэжым выкарыстоўвае жанчын выключна для дэкаратыўнай функцыі, каб паказаць традыцыйную ролю жанчын у грамадстве, а таксама статыстычна фармалізаваць прысутнасць жанчын на афіцыйным узроўні. Беларуская сацыял-дэмакратычная партыя «Грамада» распрацавала праект канцэпцыі гендернай рэформы. Мэтай рэалізацыі канцэпцыі з'яўляецца дасягненне гендернай роўнасці. Прыняцце закона аб гендернай роўнасці стане фактычным прызнаннем таго, што ў Беларусі існуе дыскрымінацыя па гендернай прыкмеце. Законы падзаконныя акты стануць асновай, на якой будуць распрацаваны напрамкі барацьбы з гендернай дыскрымінацыяй. Закон будзе накіраваны на адсочванне хібаў гендернай палітыкі, будзе спрыяць вылучэнню рэсурсаў на гендерную палітыку і рэалізацыю гендернай роўнасці ў краіне. Гендерная рэформа павінна забяспечыць роўны доступ жанчын да ўлады і працэсу прыняцця рашэнняў на ўсіх узроўнях. Падрабязней пра праект канцэпцыі гендернай рэформы чытайце на сайце zabelorus.com.